Прывітанне сонікі! Нядаўна часопіс Girls, Girls, Girls Mag выпусціў відэа, ад якога я направду плакала. Не, я рубзала ў голас, бо гэта ўсё праўда. Прынамсі для мяне. 20 з 24 гадоў жыцця у суме я чула гэту лухту з усіх бакоў. Не толькі ад мужчын, ад жанчын нават часцей. У нас існуе такое паняцце, такі феномен, як унутраная мізагінія. Пра тое, што гэта такое, я распавяду вам асобным відэа. Але лепшы сябар, якому я паказала гэтае відэа, сказаў, што яно зманіпуляванае, бо яно прыхоўвае праблемы мужчын. Ці так гэта? Давайте паглядзім і падумаем разам. А заадно пасля прагляду гэтага відэа, якое вы зараз бачыце па спасылцы, я вам распавяду, з дапамогай якіх аргументаў і метафары я пераканала такі свайго сябра, што феміністкам ёсць пра што казаць нават у развітых краінах. Будь пані, цяпер па-беларуску. Так, проста будь пані. А я асоба, я чалавек. Вы ўжо ведаеце, што мой лепшы сябар часцяком раздражнёна кажа, маўляў, феміністкам у сучасных развітых краінах ужо няма пра што казаць, няма што рабіць. Усё роўна і нават празмерна. Ужо пазітыўная дыскрымінацыя. Ужо пазітыўная, ну вы чулі, правда? Дык вось. Справа ў тым, што згодна са статыстыкай, у развітых краінах усё яшчэ ёсць праблемы жанчын і ёсць з чым змагацца. Той аргумент, які я прыводзіла да таго, што ў маім жыцці вось такія вось словы, як з гэтага відэа, былі праўдай, гэта мой асабісты вопыт. І насамрэч, у нейкім дыскуце гэта не з'яўляецца добрай аргументацыяй. Каб размаўляць пра нешта навукова, разважна, трэба звяртаць увагу на факты і на нейкія навуковыя даследаванні. Але гэта яшчэ не ўсё. Прабачце, алло? Так, капітан відавочнасць? Імклівая парада ў студыі. Што сказаць? Ага, ясна, разумею. Капітан відавочнасць просіць перадаць усім. Жанчына, якая кажа пра праблемы жанчын, яна не робіць гэтага, каб схаваць, стаіць, паменшыць, альбо абясцэніць праблемы мужчын. Калі ў мяне, напрыклад, зламаная рука ломам у завулку, і я кажу, мне зламалі ломам у завулку руку, і мне цяпер яна баліць, і страшна мінаць завулкі. Гэта мой боль. Гэта не значыць, што я не бачу, што ў цябе, ці ў Дмітра, ці ў Васіля, можа быць зламаная нага, можа быць нават падобным ломам і таксама ў завулку, альбо дзесьці на пустыры. Я кажу толькі пра свой боль, пра сваю руку, пра тое, што знаёма мне. Кропка. Спачуваю, калі камусьці баліць нага, вуха, што заўгодна. І вы маеце права пра гэта казаць таксама. Вельмі важна зразумець адну рэч. Мы не на спаборніцтве пакутнікаў. Сутнасць у адным. Кажы, калі табе баліць. Давайце ўжо перастанем. Увага, метафара. Карыстаць лом у спрэчках ці бойках. Давайте будзем карыстаць яго на будоўлі. Метафарычна кажучы, гэта вызначае, давайте стасавацца канструктыўна і жыць канструктыўна. Рабіць хаця б тое, што для нас нейтральнае, альбо тое, што дапамагае развівацца, а не наадварот. Часам людзі не бачаць, я ўбачыла, джалаў на кончыках сваіх языкоў і не адчуваюць вастрыні касых позіркаў. Ніводны Гамлет старэйшы. Так, тату Гамлета ў п'есе Шекспіра таксама звалі Гамлет. Гэта факт. І мы яшчэ потым кажам, што Габрыэль Гарсія Маркес неяк ленаваўся выдумляць імёны сваім персанажам. Дык вось, ніводны Гамлет, ні старэйшы, ні малодшы, не вытрымае столькі атруты ў вушах, колькі атрымліваюць людзі цягам свайго жыцця ад таксічных словаў. Калі хтосьці спрабуе дахадзіць усім і адразу, у яго не едзе дах, не. Ён, халера, выбухае, таму што сціснуты з усіх бакоў, і гэта ў нашай псіхіцы працуе гэтаксама, як у фізіцы. Мне самой спатрэбілася некалькі разоў у жыцці дапамога тэрапеўта і сяброў, каб выйсці з разладаў харчовых паводзінаў.
Давялося развіваць нейкія навыкі самадапамогі, копінгу і вяртаць зязюльку ў гнездо, а гэта не так проста. Былі ў жыцці інтэрв'ю, якія я давала як спецыяліст пра анарексію, напрыклад, і былі тыя, якія давала як пацыента. І, пэўна, немала гаўна тады на мяне вылілося, але з вопыта працы я ведаю, што таксама весела жывецца неверагоднай колькасці дзяўчат. Згодна са статыстыкай, больш за 70% жанчын ва ўсім свеце за сваё жыццё перажываюць ад аднаго да некалькіх эпізодаў разладаў харчовых паводзінаў. Адкуль статыстыка? Спасылка ўнізе. Таксама я хочу сказаць, што людзі гэта робяць, не толькі дзяўчынкі, але і хлопцы, не для паказухі і не з цікаўнасці, а з болю і непаразумення, чаго ад мяне зрэшты хочуць, чаго чакаюць. У жанчын суб'ектыўнае ўспрыняцце дабрабыту і мажлівасць быць шчаслівай карэлюе з адчуваннем уласнай прывабнасці і прыгажосці. Адкуль гэта інфармацыя? Спасылка ўнізе. Калі на мужчын ціснуць, каб яны былі атлетычнага целаскладу, і гэта лічыць прыгожым, то і на жанчын у большасці краін свету, а гэтае даследаванне тычылася, калі я памятаю, 33 ці 34 краін усяго свету, каб яны былі эктаморфамі, альбо мелі найменшую форму. Дасягай як хочаш, псуй здароўе, засышы сабе рот. Адкуль інфармацыя? Спасылка ўнізе. І так на хвіліначку, калі ў нас, у людзей, ёсць такое падзяленне на 3 мажлівых тыпы фігур, і адныя людзі схільныя быць больш худымі, іншыя схільныя быць больш атлетычнымі і мець цягліцы, а трэція схільныя быць больш пульхнымі і на генетычным плане, напраўду, схільныя, напрыклад, есці больш. Гэта таксама даказана, спасылка ўнізе. То і калі ты спрабуеш з першай альбо трэцяй катэгорыі дасягнуць да другой, атлетычнай, яшчэ так-сяк, гэта таксама шкодна для здароўя, але яшчэ ты можаш быць здаровым і гэтага дасягнуць. А калі ты з трэцяй, схільнай быць больш пульхным ці пульхнай, спрабуеш стаць нулявога памеру, прабачце, але хутчэй за ўсё ты трапіш у лякарню. Яшчэ адно, калі вы думаеце, што гэта не так ужо і шкодна, у чым праблема зашыць сабе рот? Моя плесецкая так раіла. Альбо проста не еш пасля 6. Што кажа статыстыка, анарексія – гэта самая смяротная хвароба сярод псіхічных захворванняў. Спасылка ўнізе. І яшчэ, кожныя 62 хвіліны, кожную гадзіну і 2 хвіліны ў гэтым свеце хтосьці памірае не ад галадамору, і не ад вайны, і не ад раку, а ад наступстваў разладаў харчовых паводзінаў. Дысмарфічны разлад альбо дысмарфафобія – гэта нянавісць да свайго цела. Агіда, яна характэрная для дзяўчын у 1,5 да ў 3 разы часцей, ніж для мужчын. Гэта вельмі цяжкі разлад. Ты не адчуваеш сябе добра ва ўласным целе. Гэта значыць 24 гадзіны на дзень. У мужчын таксама ёсць праблемы. Я хочу сказаць, я гэта ведаю, я гэта бачу, і я праўда спачуваю. Напрыклад, з 4 здзейсненых суіцыдаў 3 здзяйсняюцца мужчынамі, і гэтая статыстыка сталая ўжо на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў. Па тым самым даследаванні, па якім дзяўчатам, каб адчуваць сябе шчаслівымі, трэба лічыць сябе прывабнымі і прыгожымі, мужчынам, каб захоўваць спакой і адчуваць сябе шчаслівымі, трэба самім сябе ацэньваць як паспяховых кар'ерна людзей, а таксама як багаценькіх буратінаў. Што за лухта? Ты не гаманец на ножках, ты чалавек, а нехта кажа табе, што ты павінен быць багатым і кар'ерна паспяховым. Наша эвалюцыя ўжо выйшла з таго палеалітычнага часу. Яшчэ хочу сказаць, мы не мераемся ні пісьменніцкімі талентамі, ні траўмамі. Нам баліць усе людзі, і мы кажам пра свой боль словамі праз рот. Мне балюча як чалавеку, мне можа быць балюча як жанчыне. І я не буду пані ні табе, ні камусьці іншаму. І ты не будзеш панам, прынамсі для мяне. Будзь для мяне асобай, чалавекам,
якога я буду шанаваць, паважаць, слухаць, якому буду спачуваць. Сёння 8 сакавіка. Бедная кветачка памірае. Павіншуй нас абаіх з роўнымі правамі. З правам казаць пра свае патрэбы, пра свае пачуцці. Казаць пра гэта без маніпуляцый, без хлусні і без прыніжэння асобы сваёй ці іншага. Па-людску. Давайте размаўляць менавіта на гэтай мове. Яшчэ я хочу сказаць, што вельмі радая, што зараз у Беларусі працуюць такія арганізацыі, як, напрыклад, «Больш цела». Яны дапамагаюць змагацца менавіта з тым, пра што я сёння згадвала, з разладамі харчовых паводзінаў, з дысмарфафобіяй, з нянавісцю да ўласнага цела. Больш цела, больш жыцця. Таксама я вельмі радая, што ў нас ёсць тыя арганізацыі, якія дапамагаюць змагацца з дыскрымінацыяй у розных яе праявах, не толькі сексісцкай. Напрыклад, ідэнтычнасці права, напрыклад, часопіс «Імёны», які звяртае ўвагу на праблемы вельмі розных слаёў насельніцтва і збірае грошы на дапамогу і паказвае гэта абсалютна празрыста, куды сыходзіць ваш нейкі донейшн. Напрыклад, такі клубны дом Open Soul By, які зрабіў внепсіхіятрычную пляцоўку «Галасы» і некалькі фестываляў з тэмамі суіцыдаў, самапашкоджанняў, стыгматызацыі псіхічных захворванняў, дэпрэсіі. Гэта вельмі значна казаць пра тое, што баліць, і шукаць спосабы, як спыніць тое, што нам шкодзіць. Дзякуй вялікі. Сёння з вамі была Кася Кавалёна-Глухоўская. А наступнае маё відэа будзе... Зараз я пагляджу, што мне даслалі сёння. А наступнае маё відэа будзе пра тое, што такое ўнутраная мізагінія, і заадно пра гісторыю медыкаў-жанчын. Бо жанчыны ў медыцыне зрабілі шмат, і ім было няпроста. Сонейка, якой напісала гэтае паведамленне, што медыцына гэта не справа жанчыны, чакай на мой ролик. Я б вельмі хацела, каб ты пабачыла гэта. Размаўляем па-людску.